Генеральны сакратар на наступным тыдні ў Маскве сустрэнецца з Пуціним. Пра падзеі дня сённяшняга распавядзем спадарству па-беларуску і без цэнзуры. З вами Ольга Старасціна. Распачынаем аб'ектыў. 58-й дзень вайны. Страляюць з мора, з паветра скідваюць звышмоцныя бомбы. І рыхтуюць рэферэндум на акупаваных тэрыторыях. Некалькі ключавых крокаў застаюцца прынцыповымі. На захадзе агучылі, пры якіх умовах пагодзяцца на дыялог з Лукашэнкам. Сіняя кніга дыпламатыі. Японія адкінула дыпламатычную мову адносна Курылаў. У Японіі вельмі добрае абгрунтаванне прэтэнзіяў на гэтыя тэрыторыі. У Мінабароны Расіі абвесцілі мэту другога этапу вайны – атрымаць поўны кантроль над Донбасам і паўднёвай Украінай, а таксама забяспечыць сухапутны калідор у Крым. Як менавіта расейцы рыхтуюцца да вялікай бітвы на ўсходзе Украіны, а таксама як украінцы 58-й дзень супрацьстаяць вайсковай агрэсіі Расіі, распавядзе Зміцер Міцкевіч. На дадзены момант расійскія войскі спрабуюць весці наступ у Донецкай і Луганскай абласцях, а таксама займаюцца падрыхтоўкай па абароне ўжо захопленых тэрыторый на поўдні Украіны. Праціўнік праводзіць падрыхтоўку да правядзення так званага рэферэндуму па далучэнні акупаваных тэрыторый у Херсонскай і Запорожскай абласцях да Расійскай Федэрацыі. З гэтай мэтаю трывае актыўная інфармацыйная кампанія на падкантрольных тэрыторыях. І для папаўнення страт у асабовым складзе расійскай арміі вядзецца падрыхтоўка да так званай мабілізацыі ў Херсонскай і Запорожскай абласцях. Акупацыйныя войскі блакуюць выезд мясцовага насельніцтва з акупаваных тэрыторый, асабліва мужчын прызыўнога ўзросту. Хоць Пуцін і заявіў аб адмове ад штурму Марыупалю, там працягваюцца баі, а расійскія войскі не спыняюць удараў па абаронцах гораду. Пару дзён уночы былі штурмы заводу пры дапамозе карабельнай артылерыі. Страляюць з мора, з паветра скідваюць звышмоцныя бомбы, пастаянныя авіяудары. Стралялі РСЗА і ствольная артылерыя. Пры падтрымцы тэхнікі танкаў, БТР, БМП вялікая колькасць пяхоты намагалася прарвацца да нас. У іх нічога не атрымалася. Тым часам мэр Марыупалю Вадзім Бойченка заявіў, што расейцы працягваюць прымусова дэпартаваць жыхароў акупаваных частак гораду ў глыб тэрыторыі Расіі, праводзіць іх праз фільтрацыйныя лагеры і адпраўляць на прымусовыя працы. На дадзены момант у горадзе застаецца да 120 тысячаў жыхароў, якія не могуць дачакацца эвакуацыі. Нужно выпустить сегодня мирное население и обменять военных, которые там ждут этого обмена. Но очень важно отметить, что военные не готовы сдаваться в плен. Они готовы выйти только с оружием в руках и дальше продолжить защищать нашу родину, нашу страну. Па відэа і фотаздымках з іншых акупаваных расейцамі украінскіх тэрыторыяў можна лёгка зразумець, што адбудзецца з жыхарамі Марыупаля, калі яны застануцца пад акупацыяй. Гэтак сёння ў Луганску тэрарысты ЛНР захапілі супрацоўніка АБСЕ Михаіла Пятрова. Яго абвінавачваюць у шпіянажы на карысць адной з замежных спецслужбаў. Тым часам працягваюцца захады міжнароднай супольнасці дзеля падтрымкі Украіны. Гэтак прэм'ер Брытаніі Борыс Джонсон сёння абвесціў вяртанне брытанскай дыпламатыі ў Кіеў наступным тыднем. Да таго ж на сустрэчу ў Індыі з прэм'ерам гэтай краіны Нарэндрам Модзі вялікую увагу Джонсон звярнуў на забарону трансферу тэхналогіяў у Расію, бо менавіта праз Індыю Крэмль збіраўся абыходзіць гэтыя санкцыі. Таксама Борыс заявіў пра новую хвалю дапамогі Кіеву. Мы таксама надзяляем больш увагі таму, што можам зрабіць, каб падтрымаць такія дзяржавы, як Польшча, якія, магчыма, захочуць накіраваць больш цяжкае ўзбраенне ў краіне. Мы разглядаем магчымасць адпраўкі танкаў у Польшчу, каб дапамагчы ім, калі яны адправяць некаторыя са сваіх Т-72 ва Ўкраіну. Ну і гаворка пра іншыя падобныя крокі. У той жа час міністр замежных спраў Нямецчыны Аналена Бербак заявіла аб неабходнасці краінаў НАТО быць гатовымі абараняць кожны квадратны сантыметр сваёй зямлі.
У той жа момант было падкрэсленае жаданне цалкам пазбавіцца залежнасці ад Расіі. Нямецчына таксама цалкам адмовіцца ад расійскіх энерганосьбітаў. Ужо летам ад вугалю да канца года ад нафты, а потым ад газу. Францыя ж у сваю чаргу ў бліжэйшы час перадасць Украіне 12 самаходных артылерыйскіх установак «Сізар» калібрам 155 мм, ды абучыць 40 украінскіх ваенных карыстанню імі. Чакаецца, што гэтая зброя патрапіць на поле бою ўжо ў пачатку траўня. Зміцер Міцкевіч, Белсад. У Расіі хутчэй усё кепска, чым добра. Адзін з паказнікаў дзеянні Лукашэнкі. Яшчэ нядаўна адданы хаўруснік Пуціна пачаў на захадзе шукаць ахвотных да дыялогу з ім. Як на гэтыя пошукі адрэагавалі заходнія палітыкі, распавядзе Валерый Руселек. Перагарнуць старонку і пачаць усё з чыстага аркуша. Наколькі гэта рэальна? У часе прэсавай канферэнцыі амбасадарка ЗША Джулі Фішер адказала на нядаўні ліст кіраўніка лукашэнкавага МЗС Уладзіміра Макея да заходніх дзяржаваў з прапановаю распачаць дыялог. Амерыканская дыпламатка пералічыла асноўныя захады, што найперш мусіць здзейсніць афіцыйны Менск, калі сапраўды хоча, каб з ім пачалі размаўляць. Некалькі ключавых крокаў застаюцца прынцыповымі. Вызваленне палітычных вязняў – гэта крок нумар 1. Крок нумар 2 – удзел у рэальным дыялогу ў рамках беларускага грамадства, які прывядзе да новых выбараў пад міжнародным назіраннем. Апроч гэтага, спыненне падтрымання вайны Расіі супраць Украіны. Гэта фундаментальнае патрабаванне. Таксама прадстаўніца ЗША падкрэсліла, што каналы для магчымага дыялогу адкрытыя. Беларусь усё яшчэ мае сваю амбасаду ў Вашынгтоне. Вось толькі ці здольны рэжым Лукашэнкі да хоць нейкага дыялогу. Дыялог ужо адбыўся. Народ яму сказаў сыходзь. Вось і ўвесь дыялог. А сыходзіць ён не хоча. Вось у гэтым загваздка. І таму адзіны метад для яго – гэта душыць. Каб баяліся. Ён разумее, што любіць яго ўжо не будуць, а толькі каб баяліся. Як гэта было на працягу ўсяго кіравання Лукашэнка, ён гатовы размаўляць выключна з захадам з пазіцыі сілы, з пазіцыі сваёй неабмежаванай улады і абсалютна не збіраецца выпускаць палітычных зняволеных ці праводзіць дэмакратычныя выбары, бо такая палітыка азначае ягоную не толькі смерць як кіраўніка дзяржавы палітычную, але і фізычную смерць. Зрэшты, у гульні з захадам, прынамсі адзін козыр, на думку Лукашэнкі, ён у сваім рукаве ўсё-ткі мае. Гаворка пра непасрэдны няўдзел беларускіх войскаў у вайне Расіі супраць Украіны. Вось толькі ці ёсць шанец выскачыць сухім з вады, калі табе і на захадзе не вераць, і на ўсходзе. Лукашэнку не вераць. Я разумею там і ў Еўропе, і ў Вашынгтоне, што гэта не столькі заслуга Лукашэнкі, што беларускія войскі не ўдзельнічаюць у гэтай агрэсіі, а гэта пакуль што Пуцін не даў адмашкі ці не даціснуў. Таму што, напэўна, у іншай нейкай ролі Беларусь болей выгадная, менавіта як тылавая база найперш. Прасторы для геапалітычнага манёвру на сённяшні дзень для яго адсутнічае і па прычыне кантроля і ціску з боку Расіі, і па прычыне таго, што змяншэнне рэпрэсій ці унутрыпалітычнага кантролю проста можа прывесці да новай хвалі дэстабілізацыі палітычнага крызісу. Дарэчы, у часе прэс-канферэнцыі амбасадарка Фішер таксама падкрэсліла, што ЗША дакладна разрозніваюць рэжым Лукашэнкі і беларусаў, а таму працягнуць падтрымліваць Святлану Ціхановскую як лідарку беларускіх дэмакратычных сілаў. Валерый Руселек, Белсад. У апошні дзень працоўнага візіту ў Нідерланды Святлана Ціхановская сустрэлася з прадстаўнікамі праваабарончых арганізацыяў і экспертамі ў міжнародных справах у Гаазе. Адтуль накіравалася ў Амстэрдам дзеля сустрэчы з нашымі суайчыннікамі і актывістамі, якія перадаюць Украіне машыны хуткай дапамогі. Нічога з візіту Ціхановскай не прапусціў корэспандэнт Белсату Александр Папко. Алесь, вітаю. Распавядзі нам, калі ласка, падрабязнасці. Вітаю, сябры. Вось мы знаходзімся ў Амстэрдаме. Тут літаральна 40 хвілін таму скончылася сустрэча Святланы Ціхановскай з беларусамі Нідерландаў. Адбылося гэта на адкрыцці выставы сучасных беларускіх мастакоў, але размаўлялі прысутныя не пра мастацтва, а размаўлялі пра тое, ці сыйдуць, на думку Святланы Ціхановскай, расійскія войскі з тэрыторыі Беларусі, ці гатовы рэжым Лукашэнкі пачаць перамовы з мэтай вызвалення палітвязняў.
на думку Святланы Тихановской, рэжым не гатовы пачаць зараз такі дыялог. І вось сёння трэці завяршальны дзень візіту Святланы Тихановскай ў Нідерланды. За гэтыя 3 дні Святлана Тихановская сустрэлася з прэм'ерам краіны Маркам Рутэ, з каралеўскай сям'ёй, з міністрам абароны, з прадстаўнікамі парламенту, дакладней з сябрамі камітэту па міжнародных справах. І одна вось такая невялікая дэталь. Святлану Тихановскую прынялі на сапраўды вельмі высокім узроўні. Яна перамяшчалася па Нідерландах з картэжам мотоциклістаў, паліцейскіх мотоциклістаў у Нідерландах. Такім чынам па краіне перамяшчаецца каралеўская сям'я. І як падкрэсліў старэйшы дарадца Святланы Тихановскай Франак Вячорка, гэта зусім не візіт ветлівасці. Вось што абмяркоўвалі вашай увазе. Візіты ветлівасці скончыліся ў пачатку 21 года. З вясны 21 мы пачалі ездзіць толькі з канкрэтнымі ідэямі, справамі. Гэтым разам мы гаварылі пра дапамогу беларускім медыкам і добраахвотнікам ва ўкраіне. Мы перадалі спіс патрэбаў ад батальёна Каліноўска, спіс патрэбаў ад медсола, які зараз працуе разам з украінцамі ў некалькіх вайсковых шпіталях на тэрыторыі ўкраіны. І галянцы паабяцалі, што знойдуць магчымасць падтрымаць. Ну і вось мы бачым, што таксама Святлана Тихановская сустрэлася не з аднымі палітыкамі. На вашых экранах кадры сустрэчы Святланы Тихановскай з прадстаўнікамі міжнародных арганізацыяў, такіх як Amnesty International, праваабарончай арганізацыі, Хельсінскі фонд Нідерландаў. І вось падчас гэтай сустрэчы, пасля, напрыклад, прадстаўніцтва праваабарончай арганізацыі Лібрэка паведаміла нам пра вынікі кампаніі байкоту беларускіх дзяржаўных кампаній. Вось давайте паслухаем. У нас ёсць кампанія, накіраваная на заходнія брэнды, што дасюль размяшчаюць сваю рэкламу на дзяржаўным тэлебачанні ў Беларусі. Некалькі брэндаў у выніку адмовіліся ад рэкламы, але з пачаткам вайны мы звярнулі ўвагу, што ёсць кампаніі, якія ўсё яшчэ яе размяшчаюць. Мы ўзнялі пытанне зноў, і тады большасць кампаніяў зняла сваю рэкламу. Але французская кампанія Danone усцяж рэкламуецца на беларускім тэлебачанні. Мы заклікалі Danone яе зняць. І, акрамя гэта, Святлана Тихановская сустрэлася з экспертамі ў галіне міжнародных стасункаў. Сустрэча адбылася ў Клингендейл Акадэмі ў Гаазе. Гэта сусветна прызнаны цэнтр, які арганізуе міжнародныя перамовы. І яе дырэктар Том Рон, якого вы зараз можете ўбачыць на сваіх экранах, ён арганізоўваў у пачатку 90-х перамовы аб перадачы ўлады ў Паўднёвай Афрыцы. Гэтыя перамовы скончылі рэжым апартэіду. І цяпер Том Рон выказаў такое сваё жаданне дапамагаць камандзе Святланы Тихановскай у арганізацыі такіх жа перамоваў у Беларусі, калі зноў-такі гэтыя перамовы аб перадачы ўлады пачнуцца. Студыя. Інфармацыю, а мы працягваем аб'ектыў навінамі з Беларусі, дзе пачулі чарговыя палітычныя выракі. Ад 4,5 да 5 гадоў калоніі прысудзілі анархістам за нібыта грубае парушэнне грамадскага парадку, а таксама за ўдзел у гэтак званым экстрэмісцкім фармаванні. Нягледзячы на тое, што судзілішча было закрытым, на волю вырвалася моцнае апошняе слова аднаго з падсудных. Вітаў Ціўчык. Новыя выракі ў засакрэчанай справе анархістам Александру Бялову, Яўгену Рубашку і Артёму Салаўю прысудзілі па 5 гадоў калоніі агульнага рэжыму. Другому Артёму Салаўю, хлопцы поўныя цёскі, 4,5 гады калоніі. Справу палітвязняў засакрэцілі, маўляў, таямніца следства. Пракурор Александр Раманович і суддзя Алена Мішнік спрабавалі схаваць ад грамадскасці працэс, але на волю ўсё роўна вырвалася апошняе слова Яўгена Рубашкі. Палітвязень распавёў, што паказанні запісваліся ў прэс-хаце на Акрэсціна або пасля катаванняў губазікам і собрам у будынку следчага камітэту. Хтосьці выбірае ўпісаць свае імёны ў гісторыю палітычных рэпрэсіяў. І калі камусьці датычнаму да іх будзе ікацца, то ведайце, што вашы імёны ўспамінаюць палітвязні, якія сядзяць, а з імі іхныя родныя і блізкія, а з імі ўся краіна. І апошняе слова не будзе сказанае да тых часоў, пакуль все не будуць вольныя. Яўген Рубашка нагадаў, суддзі Трэцяга райху закончылі на трыбунале. Між тым, літаральна напярэдадні Лукашенко выступіў з таталітарным сцвярджэннем, што адвакат... Это государственный человек. И его
действия должны быть основаны на нормах закона, а не на каких-то придуманных нормах свободы слова и прочие свободы. Мы уже наелись. І адразу пасля ягонай прамовы прафесіі пазбавілі чарговага адваката. У чысты чацвер кваліфікацыйная камісія Міністэрства юстыцыі Рэспублікі Беларусь не атэставала мяне. Дзякуй. Асабліва жорсткі наступ на юрыстаў распачаўся пасля лета 2020-го. Гэтак адваката Максіма Знака асудзілі на 10 гадоў калоніі. Чамусьці яны не бачаць то, што адбываецца, называюць, што чорнае гэта белае, белае гэта чорнае. Агулам пасля апошніх сфальсіфікаваных прэзідэнцкіх выбараў без ліцэнзіі засталіся больш як 50 адвакатаў. Сярод іх Дмітрый Лазавік, які абараняў нашага калегу Уладзіміра Мацкевіча. У краіне, дзе не да законаў, адвакаты патрэбны толькі так, для галачкі, для птушачкі, каб быў там некі адвакат, які нічога не вырашае, і потым, каб там сусветная супольнасць не сказала, што бачыце, у іх жа нават адвакатаў няма. Рэпрэсіі супраць адвакатаў праводзіліся і ў мінулае дзесяцігоддзе лукашэнкавай улады, у тым ліку пасля плошчы 2010-го за абарону палітвязняў. Разам з тым, доля апраўдальных прысудаў у Беларусі застаецца на ўзроўні статыстычнай памылкі. Яна не перавышала ў 2020 годзе 0,3%. Сам суд стаў фармальнасцю, які проста перапісвае тое, што пішуць яму след органы, міліцыянты па адміністрацыйных справах. І ўвогуле працэдура разгляду спраў зараз не адпавядае крытэрыям справядлівага судовага паседжання. Адметна, што Міністэрства юстыцыі цяпер узначальвае Сергей Хаменка, нарадзінец Донбасу, генерал унутраных войскаў, які нават не мае юрыдычнай адукацыі. До конца года все это надо зачистить, вычистить и потребовать исполнения. Але актыўна ківае на паседжаннях з Лукашэнкам і намесніцай ягонай адміністрацыі юрысткаю Ольгай Чупрыс. Пазбаўлены ліцэнзіі адвакат Михаил Кірылюк згадвае, некалі абараняў людзей з генералітэту, якія абураліся судовай сістэмай. Яны потым прыходили и вельмі здзіўляліся. Як же такі беспредел, што яны творять? Гэта же неверагодна. Ты им кажаш, слухай, увогуле, твои подначаленные гэта робяць апошнія 10 год. Ты не бачыш некую разницы? Не, гэта іншае. То бок яны ўспрымаюць, што мы да вас можам, як мы захацім. А мы паміж сабой павінны вырашаць усё па закону. Але яны не разумеюць тое, што для Лукашэнкі любы з іх ці да кагосьці, хто стаіць бліжэй да Лукашэнкі і вышэй да Лукашэнкі, чым яны таксама такі ж расходны матэрыял. Рэпрэсаваны адвакат Дмітрый Лазавік дадае, улада ў Беларусі незаконна захапіла ваенізаваная хунта, а таму аж да сканчэння рэжыму справядлівага суда ў краіне не будзе. Вітаўт Сіўчык, Белсат. Упершыню за амаль 2 дзесяцігоддзі Міністэрства замежных справаў Японіі назвала Курыльскія астравы тэрыторыяй незаконна акупаваную Расіяй. Як у Крамле адрэагавалі на гэтую заяву, распавядзе Яраслаў Сцешак. Сюжэт праз імгненне, а пасля яго запрашаем спадарства на працяг студыі Белсат, дзе мае калегі падсумуюць падзеі 58-га дня вайны. Я ж развітваюся. Беражыце сябе і сваіх блізкіх. Упершыню за апошнія 19 гадоў Японія афіцыйна назвала астравы Ітуруб, Кунашыр, Шыкатан і Хабамаі незаконна акупаванымі Расіяй. Гаворка пра выспы, якія ў Маскве называюць выключна паўднёвымі Курыламі. Пазіцыя Токіа была прадэманстраваная ў пятніцу ў блакітнай кнізе дыпламатыі, афіцыйным дакуменце ўраду, які вызначае замежную палітыку. У Крамлі ўжо адрэагавалі. Япония стала недружественной страной и присоединилась к целому набору враждебных действий по отношению к Российской Федерации. Праблема паўночных тэрыторыяў Японіі, якія ў Расіі называюць паўднёвымі Курыламі, гэта даўняя гістарычная праблема. Гэтыя 4 выспы ніколі не былі ў складзе Расіі да 1945 года. Савецкі Саюз проста захапіў іх, адкрыўшы японскі фронт пад самы канец Другой сусветнай вайны. З пункту гледжання, скажем так, гісторыі, да і, уласна кажучы, тых нарматыўных актаў, якія былі падпісанымі і ці не падпісанымі наадварот, то, канешне, у Японіі вельмі добрае абгрунтаванне прэтэнзіяў на гэтыя тэрыторыі. Чаго, уласна кажучы, Японія і Злучаныя Штаты, бліжэйшы саюзнік Японіі, прытрымліваюцца. Японія падпісала мірную дамову са Злучанымі Штатамі, а з Савецкім Саюзам і Расіяй, адпаведна, не. Менавіта з прычыны спрэчных выспаў. Курильские острова заканчиваются до
оккупированных территорий, это уже россияне назвали это Южные Курилы. Да, то есть, это неправда. Точно так же можно было захватить Хоккайдо и сказать, что это просто Южные Курилы. Продолжается. У той же блакітнай кнізе дыпламатыі Японія выразна асудзіла расійскую агрэсію ва ўкраіне. Дзеянні расійскіх войскаў у Токіа называюць гвалтам, што падрывае асновы міжнароднага права, такія як верхавенства права і забарона ўжывання сілы. Для них Россия рассматривается как сателлит Китая и как страна, которая тоже усиляет собой Китай. Поэтому они скорее боятся, что это придаст уверенности Китаю, и Китай сможет на них напасть. Японія традыцыйна мае добрыя стасункі з Украінай. Гэта заўжды працавала і на чалавечым узроўні, тлумачыць Барыс Мароз. Выкладчык японскай мовы і папулярызатар японскай культуры прыгадвае свой досвед працы з афіцыйнымі прадстаўнікамі Токио. Всегда традицией у нас было, что посол Японии имел безупречный украинский язык. То есть они проходили курсы, прекрасно разговаривали на украинском. Для сравнения, ни один посол Российской Федерации за все годы вообще ничего не умел сказать по-украински. Украінцы, якія пацярпелі ад вайны, змаглі знайсці прытулак у Японіі. Мы працуем з урадам Японіі ў пытанні эвакуяваных асобаў. Мы не называем іх уцекачамі. Яны эвакуяваныя. Прыкладна 600 асобаў прыбылі ў Японію, і мы чакаем яшчэ больш. Звычайныя японцы маюць грунтоўныя антываенныя традыцыі і цяпер моцна спачуваюць украінцам. Увесь інтэрнэт абмяркоўвае эмоцыі Юміко Мацуо, вядоўцы тэленавінаў на Асахі ТВ. CNN などによりますと、ロシアのプーチン大統領が18日、多数の民間人の遺体が見つかった。Голас падвёў дасведчаную журналістку, калі яна зачытвала навіну, як Пуцін узнагародзіў 64-ю мотастралковую брыгаду з-пад Хабараўску, якая здзейсніла масавае забойства цывільных асобаў у Бучы. Адразу потым Юміко Мацуо зачытвала інфармацыю пра 1000 марыупальцаў, якія хаваюцца ад расійскіх звышцяжкіх бомбаў у бункеры заводу «Азовсталь». І вядоўца расплакалася. そんな中でごめんなさい、ちょっとさっきの重要のニュースがちょっと悔しい思いで読んでしまいました。Японія дасылае збройным сілам Украіны бронекамізэлькі, каскі, сродкі хімабароны, маскавальныя сеткі і нават беспілотнікі. Токіо вылучыць Кіеву крэдыты на $300 мільёнаў. Солідарнасць міжнароднай супольнасці цяпер патрэбная больш, чым калі-кольвек. Расійская агрэсія ва ўкраіне разбурае міжнародны парадак. Папярэдні кіраўнік японскага ўраду Синдзо Абе меў іншую стратэгію. Залагодзіць Пуціна, выключна дыпламатыя, дыпламатычная мова, і такім чынам паспрабаваць вывесці расійскага, скажем так, партнера на вырашэнне праблемы. Як показала практыка, гэта стратэгія не спрацавала, і цяпер прэм'ер Кісіда, ён больш, канешне, жорсткі у дачыненні да Крамля, да Пуціна. Пры гэтым грамадзяне крытыкуюць урад за недастаткова моцныя санкцыі адносна Расіі, бо вайна працягваецца. Ярослаў Сцешык, Белсат.